Адкрыты дыялог адбыўся ў рамках адзінага дня інфармавання. У ходзе сустрэчы абмеркавалі пытанні сацыяльна-эканамічнага развіцця Гомеля, рэалізаваныя праекты і планы на будучыню. Асаблівая увага была ўдзелена падтрымцы сем'яў з дзецьмі ў рамках тыдня бацькоўскай любові. Маладыя спецыялісты задалі хвалючыя іх пытанні і выступілі з инициативами. Выступила с предложением одной из моих инициатив – это разместить каток в нашем Новобельском районе, что позволит сделать еще одну интересную площадку для развлечений для жителей нашего города, которую в дальнейшем можно использовать в теплый период времени для каких-то молодежных площадок, для фитнес-занятий, для других различных мероприятий. Прысутныя азнаёміліся з выставай дасягненняў сектара эканомікі горада і прадэгуставалі прадукцыю гомельскіх прадпрыемстваў харчовай прамысловасці. А спецыялісты банка пракансультавалі ўдзельнікаў па пытаннях ільготнага крэдытавання. Усяго сёлета ва ўстановы і арганізацыі горада прыбыло больш за 2000 маладых спецыялістаў.